Дабрадзень паважаныя. Сёння катаў, кансерваваў огуркі. Гляньце, якія яны. О, красавцы. Сёння ў мяне тут укроп, кроп, часнык, арчыца, вішня, смародзіна. Таксама часнык, перац чорны, перац духмяны. І сёння палажыў па лісточку мяты на іх. Камбалі, агурчыкі. Арэгана кажуць, каб было. Да арэгана кажуць, каб было. Тархун, а я з мятаю. Перцы духмяныя, чорна смародзіна. Таксама укроп, часныком. Бачыце, все цудоўна. Які колер хорошы. Даходзяць. Зараз іх я укутаю, і будуць яны уже да зімы стаяць. Вот такія агурочки, хлопцы, у нас. Всем добра, смачнога і смачна есці.